нас для вас яшчэ падрыхтавана шмат вельмі выключных, эксклюзіўных рэчаў, як, напрыклад, рубрыка Сергея Бессараба, нашага папулярызатара навукі, які раскажа сёння, як сучасныя тэхналогіі паляпшаюць чалавечую памяць. Таму глядзім і записываем. Прямо як для мяне. Вітаю, гледачы раніцы з Белсатам. Сёння паговорым пра чалавечую памяць. Большасць з нас лічыць яе недасканалай, часта называе дзіравай. Мы думаем, што забываць факты – гэта біялагічны дэфект, які навука павінна тэрмінова выправіць. Менавіта на гэтай ілюзіі зараз будуецца новы гучны бізнес у Крэмніевай даліне. Вядомы нейрабіолаг з Гарварда Габрыэль Крэйман збірае $100 мільёнаў інвестыцый пад свой новы біятэк-стартап. Ягоная мэта – пашырыць чалавечую памяць і зрабіць яе ідэальнай. Давайте разбяром, чаму з пункту гледжання фізіялогіі гэта прамая дарога да вар'яцтва. Па-першае, варта прызнаць, што навуковы досвед у Крэймана бездакорны. Гадамі ён і яго каманда працавалі з пацыентамі хворымі на эпілепсію, укараняючы ім электроды прама ў мозг і вывучаючы механізмы фармавання памяці на клеткавым узроўні. Але цяпер прапануецца камерцыйная мадэль. Яна заснавана на закрытай нейрамадуляцыі і ўздзеянні на так званыя энграмы. Што гэта такое? Тэрмін энграма яшчэ ў 1904 годзе прапанаваў нямецкі вучоны Рыхард Зімон. Яго гіпотэза была ў тым, што любая жыццёвая падзея пакідае ў мозгу матэрыяльны фізічны свет, біяхімічны адбітак. Дзесяцігоддзямі энграмы заставаліся святым граалем неўралогіі. Ніхто не мог іх знайсці. Толькі ў 21 стагоддзі лабараторыя нобелеўскага лаўрэата Сусуму Танэгавы выкарыстала лазер і аптагенетыку і даказала фізічнае існаванне энграм. Танегава літаральна сфотаграфаваў энграму памяці ў гіпакампе мышы. Канкрэтны ансамбль нейронаў, які актывуецца разам пры канкрэтным успаміне. Гэта стала доказам таго, што памяць матэрыяльная. Больш за тое, маніпулюючы гэтай кучкай нейронаў, навукоўцы цяпер могуць уключаць і адключаць памяць штучна. І вось цяпер Габрыэль Крэйман збірае грошы на тое, каб з дапамогай мікракампутара адсочваць, як фарміруецца энграма ці энграмы, як фарміруюцца сляды памяці, і як толькі ўспамін пачынае згасаць ці слабець, сістэма наносіць дакладны электрычны імпульс у вобласць гіпакампа. Гэта дазваляе літаральна зацэментаваць любую інфармацыю, ператварыўшы вас мозг у падабенства камп'ютарнай флешкі. Але тут інвестары робяць крытычную памылку. Эвалюцыя невыпадкова зрабіла забыццё нашай базавай функцыі. Гэта не баг. Гэта імунны механізм абароны псіхікі. Біялагічны працэс сінаптычнага прунінгу дапамагае пазбавіцца ад інфармацыйнага шуму і захоўвае стабільнасць розуму. Медыцыне выдатна вядомы сіндром гіпертымезіі, калі чалавек памятае кожны дзень свайго жыцця ў абсалютных дэталях. Першы ў гісторыі такі дыягназ быў пастаўлены ў 2006 годзе амерыканцы Джилл Прайс. Практыка паказала, што такія людзі пакутуюць ад хранічнай трывожнасці і неўрозаў. Здольнасць памятаць даўнюю сварку ці траўму, гэтак жа ярка і балюча, нібыта яна адбылася сёння раніцай, робіць жыццё невыносным. Без механізму утылізацыі памяці чалавек псіхалагічна гіне. Забыццё – гэта механізм загойвання. Застаецца пытанне, навошта ўкідваць $100 мільёнаў у тэхналогію ідэальнай памяці, калі біёлагам вядомая яе небяспека. А справа ў тым, што мы назіраем узнікненне рынку когнітыўных мадыфікацый. Стартап робіць прадукт не для медыцыны альбо хворых на склероз. Гэта пабудова новага класа суперпрацаўнікоў. Для глобальнага бізнеса здольнасць індывіда фіксаваць масівы дадзеных мае абсалютную капіталістычную каштоўнасць. Чалавечы мозг імкнуцца прыраўнаваць да цвёрдага дыска, як у Джоні Мнемоніка, выкарыстаць нашу прыродную біялогію на карысць павелічэння інфармацыйнай прадуктыўнасці карпарацыі. Інвестары з Крэмнёвай даліны разглядаюць абмежаванне чалавечага мозгу як памылку ў кодзе, якую трэба перапісаць за $100 мільёнаў. Але ўкараненне ў свой розум тэхналогіі, якія адключаюць функцыю страты лішніх успамінаў, гэта не эвалюцыя чалавека. Гэта добраахвотнае пазбаўленне сябе шчыта, які дала нам прырода. Когнітыўная экалогія працуе па законах мінімалізму. Каб ствараць нешта новае, мозг павінен гарантавана знішчаць старое. А гледзячы на тое, што зараз адбываецца ў Крамянёвай даліне, падаецца, што хутка нам прыйдзецца ці не са зброяй у руках абараняць сваё права на забыццё. А пакуль што ёсць час падрыхтавацца, напрыклад, перачытаць Уільяма Гібсона. Да наступных сустрэч у раніцы з Белсатам.